Прагучаць радкі з твораў Янкі Купалы і Якуба Коласа, паэтычныя, якія сёння прагучаць яшчэ і ў музычным суправаджэнні. Яны абавязкова закрануць вашы сэрцы, вашы думкі. І пры гэтым вас чакае яшчэ і высокапрафесійнае выкананне. Так што добрага ўсім адпачынку, добрага прагляду, і я перадаю слова нашым артыстам. Дзякую. Дзякую. Імпрэза. А сапраўды, Янка Купала і Якуб Колас — нашыя песняры, нашыя народныя пісьменнікі. І для ўсіх нас яны вялікі пры беларускай зямлі. Як яны любілі свой край, як яны яго апявалі ў сваіх вершах, у сваіх песнях, вы сёння пачулі. І так мы пачынаем наш літаратурна-музычны спектакль, які называецца «Песня пра долю». З кожнай мясцінкі зямлі можна пачаць дарогу. А калі гэтая мясцінка была б недаступнай для людской нагі, то па ёй пройдзе хоць думка чалавечая і ўсё ж такі пакіне свой слядок і нейкую дарожку праложыць. Чамусьці гэтая старонка лічылася заняпалаю, і слава ўжо такая злажылася аб ёй, аб прыродзе яе і аб людзях яе. А людзі тут розныя былі. Адны жылі тут спрадвеку, тут нарадзіліся і тут паміралі. Яны так і называліся — тутэйшыя людзі. А другія часам няпрошаныя заходзілі. Але яны казалі, што прыйшлі, каб прынесці дабро тутэйшым людзям. Але, як вядома, казаць можна адно, а рабіць зусім іншае. Усё гора тутэйшых людзей было ў тым, што пра іх вельмі многа клапаціліся суседзі. Адны суседзі казалі: «Вы гэта не вы, а тое самае, што мы. Дык наце ж вам нашы парадкі, нашы школы, нашу мову, бо ваша мова такая ж, як і наша, толькі вы яе папсавалі». Тое самае казалі суседзі з другога боку, але толькі на свой лад. Тутэйшыя людзі прымалі гэты клопат з вялікаю неахвотаю, бо ім хацелася быць самімі сабой. Тады суседзі пачалі забіраць іх дзяцей, бралі і выхоўвалі ў сваіх школах, выхоўвалі так, каб яны пакідалі сваіх бацькоў і ад бацькоўскіх звычаяў адракаліся. І гэта ім удавалася. Пакідалі дзеці сваіх бацькоў, ды ішлі або на захад, або на ўсход, гледзячы па тым, дзе каму было лепей. Яны рабіліся слугамі суседзяў і ўжо стыдаліся прызнаваць сябе дзецьмі тутэйшых людзей. На шчасце тутэйшых людзей, не ўсе іх дзеці траплялі ў гэтыя школы, і не ўсе яны мелі падатлівую натуру. Сярод іх сустракаліся і такія, з каго нават школы не мелі сілы выкурыць дух тутэйшых людзей. Бо гэта былі шчырыя дзеці свайго народа. Такім шчырым сынам свайго народа быў і гэты юнак. Аб ім ужо і казка зложана, я хачу толькі пераказаць яе сваімі словамі. Як вядома, героі казак вельмі часта з'яўляюцца на свет у выніку тых ці іншых надзвычайных праяў або маюць на сабе які-небудзь надзвычайны знак. І ўжо адна гэта надзвычайнасць робіць іх адразу героямі. Нічога такога не было з нашым героем. І бацькі яго былі звычайныя тутэйшыя людзі. Хіба, можа, надзвычайным было толькі тое, што хлопчык радзіўся неяк летам, у той час ці блізка таго, калі зацвітае папараць. Гэтая маленькая рысачка ў жыцці нашага героя, здавалася, сама па сабе не мела вялікага значэння, але гэта не так. Часамі самая маленькая знаходзіцца ў блізкай і цеснай сувязі з самым вялікім. Трэба толькі ўмець знайсці месца іх стыку. Так было і тут. У тую самую ноч, калі зацвітае папараць, пазбіраліся на сходку русалкі, лясун, ваўкалак, вадзянік, дамавік, здані і чараўнікі розных гатункаў. Сход адбываўся на беразе аднаго вельмі прыгожага возера, атуленага задуменнем кучаравых сосен. На гэтым возеры разаслаў месячык свой танюсенькі белы кужаль, а зоркі пасыходзілі з неба і купаліся ў бліскучых пералівах вады, быццам дыяментавыя кветачкі. Ім хацелася паслухаць, аб чым будзе гаварыць сход. Аб юнаку была гутарка тут. Усім спадабалася якраз тое, што гэты юнак даў сабе імя ночы, калі зацвітае папараць, і калі фантастычныя істоты праводзяць свае сходы. І цяпер яны думалі, які падарунак зрабіць юнаку. Старшынёю сходу быў Лясун. Дык хто чым хоча парадаваць юнака? — спытаў ён. Русалкі сказалі: «Мы навучым яго спяваць прыгожыя песні, бо песні ва ўсіх выпадках жыцця патрэбны чалавеку. З песнямі лягчэй на свеце жыць. Адвечная песня. І аб нас ён песню зложыць», — дадала адна русалка. «Я падарую яму жалейку», — азваўся дамавік. «Струмент гэты хоць і просты, але я навучу юнака граць так, каб тутэйшыя людзі зачароўваліся ігрою і прыходзілі да свядомасці, чаму так сталася, што яны не гаспадары ў сваёй хаце». «А я дам яму гуслі», — сказаў вадзянік. «Няхай апявае былую славу свайго народа і закідае ў яго сэрца імкненне заняць пачэснае месца між славянамі». Слухаў месячык гэту размову. Яму таксама хацелася хоць чым дапамагчы юнаку, і ён сказаў: «А я пайду з ім шляхам жыцця і буду асвятляць дарогу, каб яму лягчэй было прабівацца. Ён убачыць раскіданае гняздо свае айчыны і раскажа аб ім людзям. Калі ён прыстане ў дарозе, я палажу яго спаць на высокім кургане і навею яму чароўны сон на кургане. У дарозе ён спаткаецца з мілаю Паўлінкаю і расказам аб ёй людзей падвесяліць». Выступіў пануры ваўкалак. «У мяне крэпкія гонкія ногі. Я пішу па зямлі сотні, тысячы вёрст. Я занясу на край свету яго песні і думкі. Я дам яму словы гневу і абурэння, каб молатам білі яны па струнах сэрца таго, хто прадае сваю айчыну. Я дам яму голас вечавога звона, — сказаў адзін чараўнік. — Грымотамі будзе ён гучаць па ўсім краі і за яго межамі. А мы саўём вянкі яго песням з ранішніх рос і семіколерных вясёлак, — сказалі зоры. А я што дам яму? — Узяў слова сам старшыня. Я загадаю маім пушчам лясам расказаць яму пра свае адвечныя тайнасці. Я авею яго песні шумам бароў, іх украсою будзе мудрасць векавечных дубоў. Я дам яму гарт і цвёрдасць граба, Каб да канца юнак быў верным свайму народу. І ён пакіне народу вялікую спадчыну. Давайце ж панясём яму свае падарункі. Усе падняліся, пайшлі да юнака і панеслі яму шчодрыя дары. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай, аб ёй мне маюць казкі, сны вясеннія праталіны і лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будзець успамін на ліпе бусел клёкатам і той стары рамшоны тын, што лёг ля вёсак покатам. Аб ёй мне маюць казкі, сны вясеннія праталіны і лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. І тое нуднае ягнят бляянне зоў на пасбішчы, і крык вароніных грамад на могілкавым кладбішчы. Жыве звярнуў маіх сям'я, і сніць ёй сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая ўсяго старонкай роднаю. Жыве з маіх сям'я, і сніць ёй сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая ўсяго старонкай Не віхор калыша лесам, не ваўкі заводзяць, не разбойнікі толпою за добычай ходзяць. На Украіне пан Патоцкі, пан з Канёва родам, сваёй хеўрай гаспадарыць над бедным народам. Дзе заедзе, банкетуе, сам ён, яго варта, ні старому, ні малому не спускае жарта. Калі ж дзе падзе ў вока хараство дзявоча, абняславіць, абнячэсціць, бацьку плюне ў вочы. Да. Да сягоння жыве памяць аб злым гэтым дусе на ўсёй чыста Украіне і на Беларусі. Аб прыгожай Бандароўне і аб справах пана засталася ў народзе песня з давён-даўна. У слаўным месцы Берастэчку слаўны Бандарэнка, у яго дочка Бандароўна пашукаць паненка. Хараства такога ў свеце не было, не будзе, а ў ёй людзі гаварылі, як аб нейкім цудзе. Як маліны яе губкі, а твар як лілея, як дзве зоркі яе вочы, гляне, свет яснее. Рост высокі, стан павабны, уся як цень павеўна, як ідзе яна, бывала, на бок каралеўна. А сягоння ж выглядае лепей, як заўсёды, у карчомцы з казакамі цешыцца свабоды. Ой, гуляй жа, Бандароўна, з вечара да ранку, цябе вораг ужо сочыць, сочыць на каханку. К таму часу ў Берастэчках дружыне казачай прыблукаўся пан Патоцкі з хеўраю лядачай. Як пачуў ён у карчомцы зычную забаву, туды ідзе сваю бясчэсну паказаць і славу. Асцярожна, пан Канеўскі, будзе ліха, будзе. Не забудзьце, што сумленне ёсць і ў простым людзе. Ох, патрапіць народ часам за сябе ўступіцца, зруйнаваць палацы вашы, вашай кроўю упіцца. Лезе пан да Бандароўны, увесь гарыць быў жары, тая, жартаў не пазнаўшы, з'ехала па твары. Выбег з хаты пан Патоцкі зваць сваю дружыну, а старэйшыя людзі вучаць бедную дзяўчыну. Уцякай жа за пагодай, донька маладая, покі дзень засвеціць ясны, покі сіл хапае. Пан з Канёва не даруе хараству тваёму, як не ўмее дараваць ён нідзе нікому. Уцякала Бандароўна ў поле з цёплай хаты, абымала яе ночка, а вецер крылаты расплятаў ёй косы буйны, песціў белай грудзі, болей жалю меў над ёю, як якія людзі. Уцякала Бандароўна ды паміж платамі, а за ёю тры гайдукі з голымі шаблямі. Бегла поле і другое, узбегла і на трэцце, ды ўжо сілы не хапае болей так ляцець. Ой, няшчасна Бандароўна, адпачні часіну, памаліся за сябе ды за сваю Украіну. Не прыйшлося спачываць і доўга Бандароўне. Наляцела, адшукала дзікая пагоня. З дзікім смехам учапілись за косы і рукі, пацягнулі нешчасліву на вялікія мукі. Ночка цёмная глядзела, ды цямнейша стала. Адна зорка мігацела, і тая прапала. Хто галубку ўбароніць, усцеражэ ад згубы, як няўбачна пападзецца ў куршуновы дзюбы? Прыцягнулі Бандароўну к пану ў святліцу, як праступніцу якую ці як чараўніцу. У бордзе вочы абарваны, зблытаныя косы, у вочках толькі рдзяцца слёзы, як улетку росы. І стаіць яна прад панам, як калітка тая, што ў лузе над ракою вецер пахіляе. Сабірае ў галоўцы думанькі дзявочы, глядзіць смела, а не моргне ворагу ў вочы. Пасадзіў пан Бандароўну ў куце на лаве, як бы тую маладую ў вясельнай справе. Застаўляе стол дубовы сытую ядою, мёд, віно ў жбанах б'е пены, як бы мора тое. Не чакае Бандароўна тут сабе пацехі і не верыць панскай ласцы ў панскія ўсмехі. Ручкі белы заламала, звесіла галоўку, а тым часам пан Патоцкі выйшаў у бакоўку і прыносіць стуль ён стрэльбу. Кулі набівае, ў рукі ўзяў і Бандароўну голасна пытае: «Ну што воліш сабе выбраць, пышная паненка? Ці ў бяседзе засядаць вось пад гэтай сценкай і са мною піць, гуляць і ночкі каратаць, ці навекі косці парыць у зямельцы маці?» Затраслося помсты сэрца ў грудзі дзявочай, спахмурнелі чорныя бровы, заіскрылись вочы. «Не такую, ясны пане, бачыш пред сабою, што захоча чэсць і славу прадаваць з табою. Пі, гуляй з сваёй раўнёю, покі ваша сіла. Бандароўне больш да твару, чымся ты, магіла. Дужы ты сваім багаццем, А я силы больше. За мной правда и народ мой. За тобой же грошы. Чым з табою піць, гуляць і ночкі каратаць. Лепш навекі косці парыць у зямельцы маць. Тут як стрэліў пан Канеўскі ў левае яе вуха. Стала наша Бандароўна і нема і глуха. Палілася кроў чырвона, сэрца абамлела, павалілась на зямельку, як бярозка бела. Толькі з крыўдай аднолькавай вочы пазіралі, як бы ўсіх пытаць хацелі, за што пакаралі. Забіралі бацька маці родную дачушку, неслі ціха, асцярожна сваю мёртвую служку. Як прынеслі Бандароўну да святліцы новай, палажылі памаленьку на лаве дубовай, прыбіралі, як да шлюбу, белі і вылёны, запляталі буйны косы ў куснікі чырвоны, пазлацістыя на пальцы персцяні ўздзявалі, у замшовы чаравічкі ножкі абувалі. З руты мяты ёй вяночак вялі ў дамоў, як карону каралеве клалі на галоўку. Збілі з дошак габляваных белу дамавіну і складалі ў ёй няшчасну забіту дзяўчыну. Спіць сном вечным Бандароўна і болей не ўстане, а над ёй пяюць старыя вечна спачыванне. Пахавалі Бандароўну ў вянку і ў белі, толькі думак украінцам пахаваць не ўмелі. З долі ж горкай Бандароўны і з тае часіны засталіся толькі казкі, песні ды ўспаміны. Песни ясные мединою, скинувши зимние чары, шепчет. папаліўся. Зусім ты Бога абцураўся. 15 год як спавядаўся. А што папу сказаць я маю? Я печ на рай не прамяняю. Цьфу, млын пусты ото завала, бадай табе было зарвала. І злосна дядьку лае цётка, а ён хіхікае каротка. Што, дядька, пойдзем у церкву, можа? А пойдзем, голубе нябожа. А церква, макаўка святая, народу поўна, блескам зяе. Сярод царкоўкі плашчаніца стаіць між ёлачак зялёных. Кабеты, дзеўкі, маладзіцы ідуць, плывуць да плашчаніцы ў хустках белых і чырвоных, набожна хрысціцца, уздыхаюць і лбом данізу прыпадаюць. Народ калышацца, хвалюе, бо ў цёмным віры вада тае, ўсё плыве, ўсё прыбывае, і блізак час святой дзянніцы. Хрыстос васкрос! З гары званіцы вяшчае першы звон шчасліва. Народ увесь быў поле ніва, буйнымі гнецца каласамі, скланіўся ціха галавамі. Мой мілы Янка, мой Купала, у агульны вір нас доля ўгнала. Чаму часілі тою мы не спаткаліся з табою, каб стол сялянскага банкету развесяліў душу паэта? Міхал тут чарку налівае. Ну, да каго ж мне піць, пытае, гасцей абводзячы вачыма. Пускай з канца, пачні з Яхіма. Ну, кум Яхім, стары дружака, няхай мяне на звора всяка. Дай, Божа, добрую прыгоду, каб больш на лета было мёду, каб мы пілі, яшчэ прасілі, каб на галовах захадзілі, дык будзь здароў. Ну дай жа, Божа, за ваша, госценькі, здароўе. І пасля гэтага прыслоўя Міхал куляе чарку гожа, глыну губы абцірае, Яхіму чарку налівае. І з рук у рукі ходзіць чарка, шаломіць головы шпарка, і госці штораз весялеюць, і больш іх твары чырванеюць, а голас крэпне і дужае, і смех гаворку аздабляе. Для ўсіх ласкава і пачціва, як і пад ветрам тая ніва, гасцей частуе гаспадыня. І на ўсіх чыста вокам кіне, то сыр, то масла ім падносіць, і закусіць так шчыра просіць. Ну, закусіце ж, калі ласка. Вось проша сыру, проша мяска, ці кумпячка, або каўбаскі, ну, пірага хоць закаштуйце, бярыце масла, не шкадуйце. Бутэлька выпіта, другая, як бачыш, месца заступае, а госці вокрыкам здзіўлення яе вітаюць тут з'яўленне. Жанкі таксама балявалі і ад мужчын не адставалі, але ад іх адмежавались, сваёй гарэлкай частавались. Гарэлка ж іх тым адразнялась, што ў бутлі слодыч дадавалась. І вось зірнуць было цікава, як у жанок вялася бава, і колькі мілых было сварак, як адмаўляліся ад чарак. Ну, проша ж, пані Юзафова. Ой, не, кумка, даю слова, зусім не п'яна, бойся Бога. Ну, выпіш, кумачка, нічога. Кума на просьбу паддаецца, за чарку тройчы ўжо бярэцца і толькі-толькі прыгубляе, і чарку зноў не дапівае, і руку цягне да бутэлькі. Не дам, кума, не дам, Анелька, бо ўжо так звычай вымагае, хто чарку п'е, той налівае. Ну, выпіш, чысценька, чысцютка. Ой, я ж хмялею вельмі хутка, язык мой лысы сярдуе. Куму Анелька тут цалуе і адмаўленне тым канчае, што гэту чарку асушае. І вось жанчыны не стрывалі і песню кпіну заспявалі, каб пасмяяцца з нежанатых, з Антося, Яські і Кандрата. Сядзець дома, як пужала, не з кім слова мовіць, ой, жаніся, часу мала, старасць цябе зловіць. Ой, жаніся, часу мала, старасць цябе зловіць. Пастарэеш, небарака, дзеўкі ўсе зракуцца, а ты будзеш, як сабака, туляцца і гнуцца. А ты будзеш, як сабака, туляцца. Дык жаніся, Кандрат лысы, жаніцесь, дурныя. Ну, зацягнулі, завылі. Адно вы толькі і жанілі. У, турэцкія вы сватці. Як вас няма, то ціха ў хаце. Кандрат вачыма тут пліскае, а Яська, брат яго, спявае. Я адзін, сцежкі мне адчынілі ўсюды, а як жэнішся, тады не хадзі нікуды, а як жэнішся, тады не хадзі нікуды. Я адзін, я казак, і на ліха жонка, яна ж звяжа цябе, чортава галёнка, яна ж звяжа цябе, чортава галёнка. Бог мужчыну стварыў, потым памыліўся, драў чупрыну аддаў, што з Евай жаніўся, драў чупрыну аддаў, што з Евай жаніўся. Нашто бабе агарод, калі баба стара, калі бабе за 100 год, кіпне, пэўна, зараз. Лепш аддаць гэты садок дзяўчынцы прыгожай, хай гусценькі вішнячок у садку размножа, хай гусценькі вішнячок у садку размножа. Будзе ладна ў ценьку летам паляжаць, з пекным хлопцам пад руку двойчы пагуляць. Будзе вішанькі збіраць дзяўчына на спевы, і мілога частаваць, і туліць не смела, і мілога частаваць, і туліць не смела. Нашто бабе агарод, калі баба стара, калі бабе за 100 год, кіпне, пэўна, зараз. А мой бацька добры быў, мне козачку падарыў, а козачка белая па гародзе бегае. Аб'елася лебяды, крычыць, бяжыць да вады, мяне дома не было, а козачку раздула. Ой, глядзіце, хлопцы, усе, майго Янку як трасе, хай калоціць, хай трасе, а козачку не спасе. Ва-ва-ва-ва-ва, майго Янку як трасе, ва-ва-ва-ва-ва, а козачку не спасе. А мой Янка як благі, усё рагоча, хі-хі-хі, так часамі кпіць, аж на сэрца забаліць. Ой, спаліце перуны, майго Янку, бо дурны, дазваляе толькі мне, а як затанцу, дык не. Ой, праліцеся дажджы, а ты, Янка, падажджы, учыню табе бяду, за нікога не пайду. Гоп-гоп-гоп-па-па, учыню табе бяду, гоп-гоп-гоп-па-па, за нікога не пайду. За нікога не пайду. Яшчэ ніколі дзядзька зроду не бачыў гэтулькі народу. Паноў, чыноўнікаў багатых, такіх таўшчэразных, пузатых, што можна б смела з'есці булку, каб увесці гэту кашу. І выступаюць такім тузам, ідуць не бачыць ног за пузам. Аж дол каменны чуць не гнецца, як студзень карк яго трасецца. О то паноў! О, Божа мілы, якія гладкія ў іх рылы, якія вусы і бароды, паставіць бы іх у гароды, ні вераб'і, ні вароны не смелі б сесці на загоны. І просьба ж і тут якая, у мыслях дзядзька разважае. А морды зяюць, як пад лакам. Відаць, жывуць яны са смакам. А ўзяць паненак, ажно сяюць і ходзяць, долу не чапаюць. Так лёгка, плытка, далікатна, як бы матыль той акуратна. Ды што рабіць дачушкам бруку? У гэтым у гуся навука. Жывуць, як краскі, ў добрай долі. Не трэба ісці сярпом на поле, дзе праца ўсю красу знімае, а ржышча ногі прыбівае. Ідзе наш дзядзька і баіцца, каб часам як не памыліцца і не ступіць каму на ногі, і каб не збіць каго з дарогі. Эй, Божа люба, якая сіла цябе віхрамі закруціла? Куды ты ідзеш, чаго шукаеш, які ты ў сэрцы смутак маеш? Куды вядзе твая дарога? Чаму задума і трывога пячаць на твар твой палажыла? Чаму глядзіш ты так няміла? Няма ў тваіх вачах прывету, як бы не рады сонцу, свету. Ідзе народ, як хвалі мора, як хмары ў небе на прасторы. Адны другім усе чужыя, ідуць старыя і малыя. Ідуць, шнуруюць чарадою, заняты кожны сам сабою. І дзядзька з гэтым людам зліўся, як зерне ў зернях загубіўся. Ой, вы, дорожанькі людскія, пуцінкі вузкія, крывыя, уследам цьмяным снуяцеся, і ўсё блукаеце вы ў лесе, уследам цьмяным снуяцеся, і ўсё блукаеце вы ў лесе. Пазгорны шлях прасторнай плыні, і далягляд ружова-сіні, дзе так панадна свеціць сонца, дзе думка чэ сваім красёнцы, дзе так панадна свеціць сонца, дзе думка чэ свае красёнцы. Каб новы свет жыцця саткаў, заспакаенне сэрцу даць і разагнаць яго трывогі. Прасторны шлях, калі ж калі ты закрасуеш на зямлі і злучыш нашы ўсе дарогі, і злучыш нашы ўсе дарогі. Паміж пустак балот беларускай зямлі, на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай, дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцяклі, у дзірванелы курган векавечны. Дуб галлё распусціў каранасты над ім, сухазелле ў грудзі ўпілося. Вецер стогне над ім уздыханнем глухім аб мінуўшчыне ў жальбах галосе. На купаллі там птушка садзіцца пяе, у Піліпаўку воўк нема вые, сонца днём распускае там косы свае, ночкай зоры глядзяць залатыя. Хмары неба ўсцілалі яму тысячу раз, перуны білі з краю да краю, і ён стаіць, гэта памяць людская, паказ, толькі гутарка ходзіць такая. На гары на крутой, на обвитой ракой, лет назад тому сотни ці болей, белы хорон стоял недоступной стеной, грозно думно глядел на приволье. Князь у хороне жил, славный свету всему, недоступный и грозный, як хорон, кто хотел, не хотел, бил поклоны ему, спуску ласки не знал ни покором. Зневажаў, катаваў ён з дружынай сваёй стражы князю ў полі і дома, толькі модлы раслі небу ў сэрцах людзей і пракляцце расло пакрыёма. Раз беседа великая у князя была, на посад дочку княжну садили, за столом вин заморских крыница текла, бегла музыка ў круг на паўмілі. День другі ўжо гремела у князя гульня, і музыкі, і чаркі звенели, выдумляли забаў новых кожнага дня, што хацелі, усяго госці мелі. Аж на третьего дня князь придумаў одну для дружыны пацеху забаву. Загадаў ён пазваць гусляра старыну, гусляра з яго ведамай славай. Акалічны народ гуслі знаў гусляра, песня дума за сэрца хапала. Вакол гэтай думы дудара званара казак дзіўных злажылась немала. Кажуць, толькі як выйдзе ударць, як ён па струнах з неадступную песней, сон злятае з павек, болю цішыцца стогн, не шумяць ясакары чарэсні. Пушча лес не шуміць, белка, лось не бяжыць, салавей птушка ў той час сціхае, паміж вольхаў рака, як штодзень не бурліць, паплаўкі рыба плотка хавае. Прытаіцца да моху русалка лясом, каня вечнага піх не заводзіць, пад звон песню гусляровых струн для ўсіх папараць кветка ўзыходзіць. Прывяла гусляра з яго ніўных сяліб, дворня князеву хорам багаты, пасадзіла на ганку між клёнам і ліп на цагляном парозе магнату. Невыдумная свитка, убор на плечах, борода, як снег белый такая, незвычайный огонь у задумных вачах, на коленях лягли гусли баи. Водить пальцем худым по сталевых струнах, к песне и музыцы ладится строя, в отклик бьется от струн по стеденных стенах, замираючи у сховах покою. Вось настроил, навел тон у струнах, як след, не зірнуўшы на гулі ні разу, і сядзіць гэты сумны, як лунь белы дзед, і чакае ад князя прыказу. Што ж маўчыш ты, гусляр? Ніў лясоў песнябай, славай хат маіх подданных слаўны. Нам сягоння зайграй, нам сваіх песень дай. Князь умее плаціць незвычайна. Запяеш па душы, дасі ўцехі гасцям, поўны гуслі насыплю дукату. Не пад мысль песня будзе кому-нибудь нам, конопляную возьмешь за плату. Знаешь силу мою, знаешь славу мою, много знаю, чу аб табе я, і я сам, як і ты, так табе запяю. Ну, пора пачынаць, дабрадзею. Гэтак слухае, выслухаў князя гусляр, заіскрыліся вочы сівыя, патануў у скляпенні адзін, другі удар, і заплакалі струны жывыя. Гэй ты, князь, гэй, праслаўны на цэлы бел свет, не такую задумаў ты думу, не дае гуслярам сказу золата цвет, белых хорамаў п'яные шум. Скурганіў бы душу чырванцом тваім я, гуслям, княжа, не пішуць закон, небу справу здае сэрца. Пакорны я толькі з гуслямі. Сілен, княжа, караць, галаву сілен зняць. Не скуеш толькі дум ланцугамі. Славен, грозен і ты, і твой хорм астрог куе ад сцен цэгел лёдам зімовым. Сэрца маеш, як гэты цагляны парог, і душу, як скляпоў гэтых сход. Глянь ты, слаўны ўладар, на палеткі свае. Сарачні танцок бачыш, як блудзі. А ці чуў ты, аб чым там араты пелі? Дзе і як жывуць гэтыя людзі? Глянь у лёхі свае, у падзямеллі глянь, князь, што настроіў пад хорамам гэтым. Браце корчыцца там твой, кінуты ў гразь. Чэрвень точыць жывых раздзетых. Ты ўсё золатам хочаш прыцьміць, загадзіць. Ці ж прыгледзеўся, хорамны княжа? Кроў на золаце гэтым людская блішчыць, кроў, якую твая моц не змажа. Ты брыльянтамі ўсыпаў атласы і шоўк. Гэта цёртая сталь ад кайданаў. Гэта вісельні петлі ў развіты шнурок. Гэта, княжа, твае саматканы. Стол ты уставіў ядой, касцей шмат пад сталом. Гэта косці бядноты рабочай. Пацяшаешся белым, чырвоным віном. Гэта слёзы нядолі сірочай. Хорам выстроіў ты, твайму воку так міла шліфованы цэгла і камень. Гэта памяткі пліты з няўчасных магіл. Гэта сэрца ў скамененых пламя. Люба чуць і табе скочнай музыкі звон. Ты, дружына, п'яці асалоду. А ці услухаўся ты, як плыве з яе стогон? Стогон пракляцця табе, твайму роду. Ты збялеў, ты дрыжыш, слаўны княжа ўладар. Госці хмурныя, а горне знямела. Ну што, княжа, пора даць за песню мне дар. Выбачай, калі спеву не умела. Князь стаіць, князь маўчыць, жуда, помста б'е з вочы, голі зглухлі, ні жартаў, ні смехаў. Думаў князь, выдумляў, грымнуў шаблей на ўзбочы, толькі з лёскатам выбегла рэка. Гэй, ты, сонцу раўня, не на тое пазваў, на вяселле цябе сваёй княжны. Ты шалёны стары. Хто цябе дзе хаваў? Ты, знаць, вырадак цемры сярмяжнай. Ты асмеліўся мне на сляпы перакор вызваняць і сусветныя трэлі? Платы маю шмат я для такіх непакор, хто сябе проці мне стаць асмеліў. Я па-князеўскі ўсім і плачу і люблю. Ты не хочаш дукатаў? Не трэба. Узяць і старца і гуслі жыўцом у зямлю. Знае хай, хто тут пан, я ці неба. Падхапілі, узялі гусляра старыка, Гуслі разам яго самагоды. Панад бераг круты, дзе шумела рака, павялі, панеслі на завол. Месца выбралі здатнае, вырылі дол, дол 3 сажні, шырокі, глыбокі, закапалі, убілі асінавы кол, далі насып 3 сажні высокі. Не часалі дамоўку яму сталяры, не заплакалі бліжнія вочы. Змоўклі гуслі, ён з той пары да пары, сум і сціша залеглі, як ночы. Толькі князеў хорам гудзеў, не маўчаў, шалы музыка ў тахт рагаталі. Не адну вінабочку князь кончыў, пачаў, шлюб вяселле ўсё княжны гулялі. Пацяклі, паплылі за гадамі гады. На гусляровым наспе жвірок полыны ўзышлі, вырас дуб малады, зашумеў непанятлівым словам. Лет за сотню звёў час, ці і болей, мо лет. Зацвілі пераказы ў народзе. Кажуць людзі, ў год раз ночкай з гуслямі дзед з кургана, як снег белы, выходзіць. Гуслі строіць свае, струны звонка звіняць, жменей водзіць па іх абамлелай, і ўсё нешта пяе, што жывым не паняць. І на месяц глядзіць, як сам белы. Кажуць, каб хто калі зразумеў голас той, не зазнаў бы ніколі ўжо гора. Можна тут веру даць, толькі слухаць душой. Курганы шмат чаго нам гавораць. І маленькае апытанне. Мы не забылі. Ну, хто тут з вас самы смелы, якія творы літаратуры пачулі, што вы аб'яўляеце? Песня вона так, а яшчэ? Новая земля. Так, яшчэ? Бондарук, так. А вось першы твор, які виконували? Гэта казка апавяданне, яку Колас прысвяціў свайму паплечніку Падяру Янку Купалу і наперад вызначыў усю яго творчасць. Гэта казка належыць Янку Коласу, прысвечана Янку Купалу, называецца яна «Ноч, калі зацвітае папараць». Хлопчыкі, дзяўчынкі, ну а цяпер я з радасцю назову вам імёны сваіх вось паплечніц па мастацтву таксама. Песні кампазітараў Ігара Лучанка, Юрыя Семенякі, Анатолія Туранкова, Мікалая Чуркіна выконвала такая чароўная спявачка. Я яе вельмі люблю, шчыра вам прызнаюся. Лаўрэат міжнародных конкурсаў Галіна Сакольнікава. Канцэртмайстар, лаўрэат міжнародных конкурсаў Алена Лузанова. Аўтар ідэі праекта, мастацкі кіраўнік літаратурнага тэатра «Слова» Владимировна Феоктистова-Колодяжна. Ну, Дзякую, што сёння прыйшлі на гэта мерапрыемства, што сёння былі ў музеі Янкі Купалы. І вельмі хочацца, каб мілагучная мова наша беларуская гучала і з вашых вуснаў таксама. І няхай часцей пад вашымі фотаздымкамі з'яўляецца яшчэ і такі хэштэгі: «Люблю Купалу, люблю Беларусь». Дзякуй, да новых сустрэч.